Беларусь – это краина, где народилась я, мои батьки, мои дети. Тому нават не стоит пытание так, как не любить свой родный край. Коли звучнями мы выучаем свой родный край, а коли звучнями мы наведуем славутые гэтые мясціны, мы жадаем заўсёды неким чином адлюстраваць гэта у своих уласных творах. У гэтым годзе у рамках Республіканскага форума «100 идей для Беларуси» мы представили свой уласный проект, які прысвятілі у целом Беларуси, конечно, але больш своему родному городу. Гэты проект называется «Гомельский буквар». У Гомельском букваре с вучнями мы попробовали собрать все славутые мясціны Гомеля, которые могли бы затекавить молодших школьников, туристов, которые наведывают наш город. На каждую литеру алфавита у Гомельском букваре представлены фотосдымок этого объекта. Мы присвятили ему невеликие верши, буквально 4 радки, и короткое описание. Конечно, у гэтым годзе немагчыма казаць об іншых падзеях Беларусі, акрамя 70-годзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. І гэта не просто свята, а гэта падзея, якую таксама мы прысвечваем вялікую колькасць мерапрыемстваў, да? Мы праводзім класныя гадзіны з вучнямі, наведваем славутыя мясціны, якія присвечены и якія на сегодняшний день нагадывают об тих подеях, якія отбывались 70 год тому. Такие подорожжи, такие экскурсии, яны адлюстроўваюцца в очах вучняў, и вот гэта не зауважыць немагчыма. Вучні падрыхтаваны до того, каб успрымаць гэту інфармацыю. И тым больш яшчэ живы пакуль ветераны, якія могуць перадаць веды об этой войне, якія могуць расказаць і пагрузіць вучня ў гэтую атмасферу. Мы сустракаемся з ветэранамі, наведваем іх. Некаторыя ветэраны прыходзяць да нас у гімназію, да некаторых ходзім мы на дом. І, канешне, вось у гэтай жывым дыялогу нараджаецца вось гэта пачуццё годнасці за сваю краіну, годнасці за тое, што ты беларус, і таму ніякіх іншых пачуццяў, акрамя таго, што гэта вялікая перамога, быць не можа, канешне.